Добрый день, дорогие браты и сестры. Моя бабуля на пытанне, што есці, часам кажа «ягуй», што не еўшы спаць ляглі. Вось зараз мы разбярэмся, што гэта за ягуй. Ягуамі ў Беларусі называлі лішайнікі і зараз часам называюць. Са школы мы ведаем, што лішайнікі гэта піянеры жыцця, таму што яны вось на голым пяску пачынаюць расці. Утвараюць вось такую пячорную прыгажосць. Яны не маюць патрэбы ў глебе, а яны самі ўтвараюць глебу. Таксама на ствалах дрэваў могуць расці. Але зялейніка цікавяць хутчэй кусцістыя лішайнікі, не тыя, што першымі растуць, а тыя, што якраз такі ўжо захопліваюць больш прыдатныя тэрыторыі. Перад намі лішайнік, які называецца каладонія. У дадзеным выпадку гэта каладонія вялікая альбо каладонія разрослаяся. У нейкім сэнсе гэта парэштак тундры ў Беларусі. А вось гэта іншы від каладоніі, который называецца каладонія дзівосная альбо дзіўнаватая. Яна падобна на такую трубу своеасаблівую альбо на такі невялічкі грыб. Насамрэч, любы лішайнік з'яўляецца па сутнасці грыбам, унутры якога жывуць водарасці. У гэтым сэнсе ён бліжэй да жывёлаў, чым да раслінаў, таму што грыбы ў прынцыпе бліжэй да жывёлаў, чым да раслінаў, як гэта мы ведаем з сучаснай генетыкі. Лішайнікі растуць круглы год, таму іх у прынцыпе можна здабываць з-пад снегу нават зімой. Яны ўтвараюць такія вось своеасаблівыя зараснікі. Каладонія ядомы лішайнік. З яе можна рабіць муку і выкарыстоўваць для праснакоў альбо нават для бліноў. Але натуральна, што ў каладоніі смак не вельмі прыемны, таму так рабілі толькі тады, калі сапраўды не было чаго есці. Хаця гэта магло і выратаваць. Таму што лішайнік утрымлівае досыць шмат бялку і можа зімой выратаваць ад голаду. Зараз мы ў гэтым патрэбы, дзякуй Богу, не маем, але ёсць таксама і лекавыя ўласцівасці каладоніі, як і іншых беларускіх кусцістых лішайнікаў. Што ўсе арганізмы гэтай групы утрымліваюць натуральны антыбіётык. І за савецкім часам нават былі планы гэты антыбіётык выдзяляць. Таму лішайнікі можна выкарыстоўваць у якасці лячэння бактэрыяльных захворванняў, а таксама прафілактыкі бактэрыяльных інфекцый другасных пры вірусных інфекцыях. Антыбіётык лішайнікаў не аказвае такого жорсткага ўздзеяння на мікрафлору кішэчніка, як сінтэтычныя антыбіётыкі. Таму можна лічыць, што выкарыстанне лішайнікаў яно больш мяккі варыянт. Гэта падыдзе пры прастудных захворваннях, пры бранхітах, запаленні лёгкіх, а таксама пры кішэчных бактэрыяльных інфекцыях. Але трэба ўлічваць, што настой лішайніка досыць горкі на смак, да гэтага трэба быць гатовым. Гатуецца ён з разліку сталовая лыжка сушонага лішайніка на палову літра вады. Для больш моцнага ўздзеяння можна выкарыстоўваць 2 сталовыя лыжкі. Заліваем кіпнем і настойваем 10-20 мінут. Пасля гэтага можна ўжываць па палове шклянкі тройчы ў дзень. Лішайнікі вельмі лёгка запасаць на зіму, яны амаль што не псуюцца і лёгка высыхаюць. Акрамя ўласна каладоніі можна выкарыстоўваць таксама цытрарыю і некаторыя іншыя лішайнікі, аб якіх мы распавядзем у наступных роліках. Таму стаўце лайк, падпісвайцеся на канал і націскайце на званочак, каб не прапусціць новых відэа.